Яшчэ пару тыдняў таму гэты дом у вёсцы Лінова Пружанскага района быў эпіцэнтрам сельскага скандалу і перасудаў мясцовых жыхароў. А ўсё таму, што ў ім знаходзіўся хатні серпентарый, дзе пражывала каля 100 відаў рэдкіх змей. Не ядавітых, сцвярджаў Яўген, і запрашаў асабіста пераканацца любога жадаючага. Многія вяскоўцы яму не верылі і абыходзілі гэты дом бокам. Разумення знайсці так і не атрымалася. Праз 11 месяцаў барацьбы з уладамі і мясцовымі жыхарамі Яўген са сваёй жонкай Ліліяй забралі гадаванцаў і з'ехалі на дачу пад Віцебск. А дом у Лінова цяпер пустуе. Мясцовыя уздыхнулі спакойна, правда, і цяпер пабойваюцца хадзіць па аграгарадку. По улице сколько раз ползали. Он их выпускал, чтобы они, видите ли, гуляли по свободе. Они аж в конце улицы были, везде. Едешь и постоянно смотришь. И даже дома, и вот идешь вечером, думаешь, а вдруг у тебя по двору она там ползает. Рядом школа. А все же боятся их. Да тут мне нехай ползет, я боюсь, потому что она кусучая. А зачем их держать и тут? Нехай едут он где-нибудь в лес, живут там и держат. А ўсё пачалося з уцёка 1,5-метровага зялёнага полаза. Няпрошанага госця прама на сваім двары знайшоў вучань мясцовай школы Назар, сусед Яўгена. Па вёсцы папаўзлі чуткі, а да серпентолага-аматара з праверкамі сталі наведвацца розныя службы. Я дважды была у Евгения с районной инспекцией, с областной инспекцией охраны природы. Мы им вежливо объяснили, что да, сегодня нет, но они не нарушают действующее законодательство. Но поставить элементарную противомоскитную сетку, чтобы упредить этот выход, это же не требует больших денежных затрат, согласитесь. Они этого же не сделали. Знайсці агульную мову з мясцовымі жыхарамі так і не атрымалася. Са слоў Яўгена, яны ламалі плот каля дома, лазілі ў двор, намагаліся прабіць колы ў аўтамабілі, а аднойчы кінулі бутэльку ў акно. Некаторыя, асабліва гарачыя, нават пагражалі спаліць гэты гадзюшнік. Аб гэтым ён распавёў нам па тэлефоне. Уехать тоже было очень такое тяжелое решение, но иначе жить было бы невозможно. Последние дни перед отъездом я уже не мог даже спокойно там на улицу выйти. Собирались люди, постоянно что-то вслед кричали, какие-то угрозы, и очень морально было тяжело. Да крымінальных спраў, на шчасце, скандал не дайшоў. Яўген і Лілія са змеямі з'ехалі вельмі далёка. Цяпер яны маюць намер прадаць свой дом у Лінова і больш сюды не вяртацца. Олег Завадскі, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».